Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І наш стрым, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Сёння першы працоўны дзень сакавіка, сакавік на двары, а гэта значыцца, што зусім недалёка да 25 сакавіка. Дзень незалежнасці Беларусі, дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. І вось першы фестываль, першае святкаванне Дня незалежнасці Беларусі пройдзе 21 сакавіка. Гэта якраз такі... Так, чакайце, не ўстрывайце у размову. Я яшчэ вас не назваў, яшчэ не ведаюць, скажуць, некі праходзіў міма мужик барадаты ў лесу у стрым Еўрарадыё. Ну, калі ўжо ў лес, так у лес. Алесь Таболіч, лідар гурта «Зніч» і арганізатар фестываля «Зважай крокам руш». Беларускі патрыятычны фестываль. Ці, інакш сказаць, фестываль патрыятычнай песні? Ну, можна і так сказаць. Алесь, а давай вот адразу з самага пачатку і разбярэмся. Вось ідзе чалавек, да прыкладу, які можа быць не ў курсах, вот што там такое у глыбіні вот гэтага фэсту, чытае на афішы фестываль патрыятычнай песні. І адразу ў яго ў галаве там што-нибудь такое: «Радзіма, моя дарагая». Вот чым адрозніваецца? Ён, па-першае, ужо 4 гады запар праходзіць у нас, і у чым адметная рыса гэтага фестываля? Тое, што фестываль з ухілам якраз такі на беларускую культуру, на беларускую мову, і ён якраз такі робіць тое, што можа быць мала у нас праходзіць такіх фестываляў. Ён паказвае менавіта беларускую яшчэ альтэрнатыўную музыку, якую не ўсе слухаюць, можна так сказаць, таму што в асноўным ён звязаны з метал-тусоўкай. Там разнабаковыя гурты і разнастылёвыя гурты з'яўляюцца на гэтым фестывалі. Вось, ад нью-метала да блэк-метала. І тыя, як кажуць, напрыклад, праходзіў зусім недавно, дзе ты сам, дарэчы, вёў фестываль, дзе забралася вельмі шмат, десяткі тысяч чалавек, фестываль «Мова-фест». Ён адрозніваецца якраз такі у тым, што тут якраз такі тусоўка іншая, тусоўка, якая больш глыбока любіць сваю краіну, можна так сказаць, не згонку насіць нейкія стужачкі і размаўляць па-беларуску, але яшчэ прасякнута каранямі, напрыклад, тым, што гурты спяваюць як і традыцыйна фолкавыя нейкія моманты, так і вельмі брутальныя песні пра жыццё і гісторыю нашай краіны. Такім чынам атрымліваецца, што патрыятычная песня гэта не вот гэты вот пафас яшчэ саўковы, там ідэалагічна напоўнены, а нешта іншае. Конечно, іншае, таму што я ж кажу, асаблівасць гэтага фестываля, то што ён якраз такі прымеркаваны да патрыятызма духоўнага, да патрыятызма таго, што у нас не хапае ў краіне. Это, я ж кажу, традыцыйнай культуры, металічнай музыкі той же самый. Калі вось мы спрэчкі ў інтэрнэце, ты кажаш, я блогер. Ну, я даю, як табе сказаць, я люблю, можна так сказаць, выходзіць на такія суразмовы пра нашу афіцыйную тусоўку, так, дзе збіраюцца шматтысячныя людзі прыходзяць на фестываль, той же «Рок за баброў», але ніколі на «Рок за баброў» не будзе тых гуртоў, якія граюць, напрыклад, на тым же фестывалі «Зважай». І у гэтым ёсць нейкі нонсенс. Калі браць еўрапейскія фестывалі... Ну, можа, просто па стылістыцы не падыходзіце, да і ўсё. Вот іх стылістыка там такая поп-рок, ну, там, напрыклад, рок-н-рол, а тут метал. Ну, ты зразумееш, што рок-культура, яна ж многагранна. І казаць, што гэта поп-рок і гэта павінна быць, а гэтага не павінна быць, это смешна. Прыклад я тебе кажу, прывяду прыклад. Украінцы, ты ж самы, Захід, вядомы фестываль, дзе збіраецца больш, чым у Беларусі на той же «Рок за баброў». Там і выступаюць і Пэйн, і там і
напрыклад Крэдл Філс і гэтак далей, там разнашорстная музыка ў сваім паняцці, і там кожны хто хоча прыходзіць на сваю музыку, на свой рок, можна сказаць, культуру, а не толькі просто абмежаваная поп-культура. І тое ж самае пра Еўрабачанне, можна сказаць. То есть мы як-то раней з табой пра гэта размаўлялі, што, напрыклад, тыя ж самыя фіны, лордзі, чаму фіны выдвинулі гурт Лорди, потому что у них это поп-культура метал. А у нас, я тебе больше скажу, у нас все ж таки пераважна фолк-культура присутнейшая и аутентичная тусовка у Беларусі. Стары Ольса, Ірдарад, Троица, Гостица и так далее. У нас вельмі шмат якраз таки вот такой вот, як ты кажешь, патрыятычнай тусовки. Так что гэта галоўная адметнасць того, что чаму ты кажаш про тое, што чаму адрозніваецца наш фестываль. І хочацца, каб яно все ж таки рухалася ўперад, як крокам руш. Ось. Але вот все ж таки ты кажаш про патрыятызм, наколькі на сёння вот патрыятычная песня, патрыятызм, яно актуальна для Беларусі? А сёння на дадзены момант яна вельмі актуальна, тому што усе, ну, як табе сказаць, такія сацыяльныя і грамадскія і ўвогуле палітычныя фішкі, якія адбываюцца па-за межамі Рэспублікі Беларусь, яны даюць аб тым, ну, ведаць тое, што все ж таки мы павінны ганарыцца Беларусю, мы павінны абараняць Беларусь, мы павінны змагацца за Беларусь і за мову, і за культуру, і за ўвогуле за бацькаўшчыну. І гэта нармальная, істотная такая з'ява у кожнай краіне, гэта павінна быць. Ось. На жаль, у нас як бы так, чаму так адбываецца, што больш глядзяць ці на ўсход на Расію, ці на захад. Гэта, ну, для мяне нонсенс, тому што ўсе разумеюць, што каб развіваць сваё, павінны мы любіць сваё. Ось. І ганарыцца менавіта сваёй, як не толькі музыкай, і мастацтвам, і пісьменнікамі, і гісторыкамі, і гэтак далей. Культура павінна быць у маштабах Беларусі. І это галоўнае, тое, што адбываецца на дадзены момант. І все бачна, дарэчы, той же самае Еўрабачанне прайшло зусім недавно, так? Вылучылі гурт які спявае менавіта на мове. Усе баннеры, якія вісяць, лагатыпы і гэтак далей, паглядзі, все звязана з нейкай сваёй асаблівасцю, культурай, арнаментальнасцю і гэтак далей. То есть дзяржава на дадзены момант, яна звяртае ўвагу і падтрымлівае, на мой погляд, зараз якраз такі нацыянальны нейкі адраджэнскі рух. Але ў сваёй кантэксце, можна так сказаць, в сваім кантэксце. Але гэта адбываецца. Вот так вот. Калі верыць нашаму непахіснаму змагару Таболічу, так яшчэ і дзяржава падтрымлівае адраджэнне Беларусі. Я ж тебе кажу, то ось бачна гэта даже по гэтаму Еўрабачанню адбору. Раней, ну, каб яны просто сёлета запрасілі замежных экспертаў у журы, і замежныя эксперты зрабілі такі выбор. Ну, у нас выбор... Калі б тут былі, ну, не будем называць імёну, але тое ж журы, якое было, скажем, летась, то, ну, нешта вот, не знаю, можа і выбралі б вал, а можа і не выбралі б. Ну, сам факт тое, што цікавасць моладзі, цікавасць грамадкасці да беларускай мовы і культуры адбываецца, гэта бачна. Потому што я ж кажу, калі бачу мова фест, ну, просто дзіву даваўся. Столькі моладзі, столькі тусовкі, просто і все ходзяць, размаўляюць. Ось нібыта ты за 25 год трапіў у некую новую дзяржаву. Ось. І это было, ну, клёва, потому что ось якая-то такая вот свойская атмосфера, причем без нейкіх палітычных амбіцый, можна так сказаць. Все было як-то по-свойску. Вот это классно. Ну, тут я с тобой похожуся, потому что вот у нас там была дискуссия про национальную идею. Меня здзівіла першае, что некалькі там сотен человек пришло, село послухать дискуссию про национальную идею. Так мало того, что они пришли и сели и слухали, так они еще гадзіну вытрымали там сядзець. Но это, конечно, ну, так вот показчик того, что нешта меняется в головах. Так меняется. Ну, я не ведаю, якімі крокамі оно меняется, так? Ось, але бачна, што ну,
ну, бачна, што штосьці адбываецца такое, што варушыць для... Ну, тыя ж самыя вось тэлебачанне ўзяць. Больш паказваюць по тэлебачанню, пра беларускае тэлебачанне, паказваюць больш якраз такі нейкія гістарычныя моманты, культурніцкія моманты, нейкія рэчы, якія раней я проста не заўважаў. То есть не цікава было. Пра спорт як-то так, навіны нейкія так заўсёды былі. А зараз нейкія такія праграмы, звязаныя з Беларусю. Вот это клёва. І гэтая клёвая тэндэнцыя якраз такі наглядаецца. За апошнія, там, я не ведаю, паўгады. Давай вернемся до фестывалю. Дарэчы, вот ты выказаў прэтэнзію, скажем, таму ж самому «Рок за бобров», і такую ж самую прэтэнзію можна выставіць твою ж, там, скажем, А-фесту, там, ці яшчэ якому-небудзь там фесту, што вот, маўляў, нема такіх вот металічных, патрыятычных гуртоў. Ну, выбачай, могуць сказаць, ты, калі ласка, арганізоўвайце свой фестываль, ніхто ж вам не замінае. Я і раблю свой фестываль. Так вот, пра свой фестываль. Хто там канкрэтна будзе на гэтым фестывалі? Ну, гэты фэст, ён, чаму там вельмі мала гуртоў? І там 3 гурты, і яны, прычым, разнабаковыя па стылістыцы. Адзін гурт, які грае Black Metal, гэта гурт Крумкач, праект Артёмія з Гомеля. І пра гэты гурт раскажу. Ён зараз вельмі такі стаў мегапапулярны на такой на пост-СНГовай прасторы, ну, і не толькі, і па-за межамі. Ён, ось ведаеш, што мяне здзівіла, то, што яны спалучаюць black metal якраз такі з мовай і аўтэнтычнымі нейкімі спевамі, такімі цікавымі. Ну, і, дарэчы, ось этой Артёме, ён запісаў нашы хітовыя песенкі, ну, дапамог для праекта «Зніч Рутвіца». Гэта «Ой над ракой», якую мы паказвалі, калісьці прыходзіла да цябе на эфір. І купальскую песню он запісаў. Дык вось, вось гэты гурт прэзентацыю робіць крывійская дывізія. Вось якраз такі альбом, прэзентацыя альбома. Таксама «Зніч і Рутвіца». Афіцыйная прэзентацыя будзе Сідзібука. Ось мы тады, калі прыходзілі да цябе, рабілі проста прэзентацыю як «Зніч Рутвіца», і в філармоніі мы выступілі з сімфанічным гэтым аркестрам, а зараз якраз такі афіцыйна проста прэзентацыя дыска, ну, альбома, такавого з клубным манерам. І трэці гурт, гэта «Акваморта», які гадоў, я так разумею, 10 не граў, гэта адзін з першапачынальнікаў трэш-метала ў Беларусі з 97-го году, ён існуе. Ось. І вось гэты 3 гурты будуць на гэтым фестывалі рабіць сваю і паказваць музыку і прэзентаваць якраз такі 2 асноўных гэтых альбома, і штосьці, я так разумею, ад Акваморты мы пачуем новае таксама. Такі чыста металічны фэст. Конечно, металічны. Так я ж скажу, што чым адрозненне ад усіх астатніх, это ўсё такі heavy metal, беларускамоўны. А чаму не дадаць якога-нибудь... Ты ж вот шмат расказваў, як добра, калі там абсалютна рознастылёвая музыка гучыць на фестывалі. А вось наконт гэтага я магу з табой не згадзіцца. Вось колькі купальскаму колу 12 год, так, і спрабавалі мы далучыць той же рок, ці поп, электронную музыку і гэтак далей. Не ходзяць тыя людзі, вось Крамбамбуля была, не прыходзяць людзі, тыя, якія слухаюць просто там Вольскага. Яны не ходзяць чамусьці на гэты фестываль. Рок. Нейрадзюбель, ТТ-34, ну, ТТ-34 больш метал, Дай дарогу. Таксама не прыходзяць. Я не ведаю чаму, але ось, а тусовка... Палохаеце вы металісты нармальных рок-фанатаў. Ну, ты ж кажаш, давайте аб'яднаем. Ну, я просто... Ты ж выказаў там прэтэнзію, што вот чаму на такі вот фестываль кшталту «Рок за бобров» не паставіць якіх-небудзь такіх жестокіх металістаў. Не, я прапануваў ім не то, што жестокіх металістаў, я прапануваў альтэрнатыўную сцэну, каб яны паставілі. То есть, гэтую сваю папсу асноўную, а зрабілі бы... Ну, потому что, разумееш, ну, heavy metal, ось мы спрачаліся, дарэчы, і размаўлялі з Алесем Мышкевічем, і ён сам па сабе, ось, металюга.
даже металіку набіў, может, ты бачыў, у мяне прыходзіў. Але грае, як ты кажаш, поп-рок, да? У Ляпіс 98 у Дрэздане праекце, але ён сам по душы металічны. І чалавек, ты сам разумееш, што ад гэтага не адняць яго патрэбы слухаць метал, так такавы, і металіку. Так што гэта нармальная такая... Можно сысці з металла ў Ляпіс, але металл з цябе не выйдзе, да? Конечно. Причем по жыцці металлика. Прикольно. Так что тут, конечно, ёсць свае асаблівасці ў гэтым. Так што ўсіх запрашаю на гэты фэст, каб падтрымалі беларускамоўную тусоўку, альтэрнатыўную, металічную. І я думаю, што для кожнага, даже той, хто слухае просто рок, музыку, будзе цікава паглядзець штосьці новае. Тому што, напрыклад, калі мы выступалі ў філармоніі, это ж дзіўная фішка, да? Там вельмі шмат... Дарэчы, колькі крэслаў паламалі? А там ніхто нічога не ламаў. Вось я табе больш скажу. Металічны канцэрт, ніхто нічога не... На метале ніхто ніколі нічога не ламае. Самыя, як беларусы кажуць, памяркоўныя, гэта металісты. Самае смешнае. Ніколі яны, такія, ведаеш, як табе сказаць, з патламі, у кого яны засталіся, нап'юцца трохі піва, там патрэсяцца і кайф, вечны кайф. Это не панкі, разумееш? Это все ж таки іншая субкультура. Металісты, яны ёсць металісты, прычым больш інтэлектуалы па сваёй сутнасці. Так вот. Нават не ведаю, што тут на это адказаць. Паглядзець. Запрашаю. Там паглядзіш і зразумееш, што... Убачыце ў горадзе патлатага, у скуры усе там пракліпанага, так і ведаеце, інтэлектуалы дзе. Правильно. На дадзены момант это такія. Людзі, якія, прычым я тебе больш скажу, металістаў вельмі шмат праграмістаў. Просто я заўважу такую асаблівасць. Правильно, потому что всю эту компьютерную технику, это прибамбасы, як называюць, металл. Хэві-метал у кожную хату. Расскажи мне, колькі табе заплатили гэтыя гурты, каб ты их у фестываль поставіў? Наадварот, это я буду еще. Добра, як з табой трэба было, як дамовіцца, каб патрапіць у шорт-ліст? Слухай, у нас, каб ты разумел, что метал-сцена, сама по сабе, яна не популярная ў плане, каб зарабляць на ёй грошы, это смешна. То есть такого нема. Ёсць пару гуртоў, якія, жывуць, як кажуць, за ганарары, там, это, я думаю, могу тебе перелічыць, калі казаць про метал. А хто у нас з металу ўвогуле застаўся? Такія, якія зарабляюць якраз такі, можа быць, музыкай. Гэта Godstower, гэта Знич Рутвіца, якраз ці Знич. Гэта ТТ-34, на жаль, яны зараз разышліся. І хто там у нас яшчэ застаўся? А Релікт? Не металл? Реликт гэта больш, я дарэчы, могу сказаць, реликт это і металл, але ён, на мой погляд... Такі мягкі металл, да? Это арт нейкі, арт там стылістычны. Таксама реликт. То есть, тое, што ты чуеш і бачыш, гэта, в прынцыпе, тыя гурты в основном... А маладыя гурты, як там мы, як кажуць, дамовімся. То есть з маладымі гуртамі у нас вельмі, з маладого такого тусоўкі, як маладыя, некаторыя по 10, по 15 год выйсці на вялікую нейкую такую пляцоўку, это, в кайф, можно так сказать. Потому что у нас фестываляў open-air'ов з металічнай музыкай на дадзены момант 1-2. Вось так, якія якраз такі там, можна сказаць, што это в Беларусі праходзяць. Open air. Кшталту, як ты кажаш, рок за баброў. Не рок за баброў, а фэсты і гэтак далей. І вось гэта, для іх, можна сказаць, нейкі выхад у свет. А так, дарма, конечно, што не запрашаюць на фестывалі такія. Вы ж всю публику распалохаете свою. Да наоборот, я тебе больше скажу. Вот мы в каретном дворике выступали, каля церкви тут на Немесе. Видишь, да? Так там наоборот люди сбеглись, и дети прямо на сцене прыгали с нами. Хэви-метал, трясутся, прыгают, балдеют. Тут маленькие дети.
Дзяўчынкі прыгаюць, карагоды бегаюць, якое пугаюць. Ну, так, ну, дяді вон вялікія здзяцініліся, нешта трасуць. Не, наоборот, это, ведаеш, як, ну, табе сказаць, ну, колькі металу ўжо год? Ну, столькі, сколькі табе, я так разумею. Это уже метал, по мне так, это больш поп-культура на дадзены момант. Это вот якраз таки поп-культура. Калі браць за межамі Беларусі. Я ездил в Варшаву на металлику, то, что Олесь Мышкевич любит. Я пришел и офигел, вот серьезно. 100-тысячный стадион головный в Варшаве, весь заполненный, причем не старперами там этими, металлика, а дети сидят в этих с майками этими фанатскими и прыгают, и дети, и взрослые, и старики, и все, и кайф, вот, разумеешь? И я думаю, и я тогда после вот этого вот феста, ну, концерта, приехал сюда и зразумел, что это понятия у нас меняются. То есть нам показывают вот то, что по телебачению, всяких фараонов, этих, я не веду, это рэпчину, так? Той же самый рэп на Заходе, он же инший. Ну, они вот это рускомовный, причем матюгальник. Я вот по себе могу одного вылучить человека, это причем белорус, який ось якраз таки нормальний. І нормальний його репчина – это Макс Корж. Ось один чоловік. І то він тільки один концерт і робить у мене. Так, зараз договоришся. Ти зараз кажеш, що все, що не трапляє, не спробує Росія видати, що шансон, що реп, все сапсує. Що метал? Не, ну, зрозумій, ну, як тобі сказати, є то, що подобається, а то, що не подобається. А навязане, ось, ну, видиш, це, як тобі сказати. Тихо, ну, ти ж як металіст-інтелектуал, вибирай слово. Масленица. Да, масленица скончилась. Да, ось, ну, я не ведаю, як можна... Ведаєш, от я як-то вийшов з салона, ну, з лисиці, і гляжу, такі стоять подлетки по 13-14 год. Включили такой боксик, и там это рыбчина. И там матюгаются, в этой рыбчине. И они матюгаются. Я кажу, а на что вы матом ругаетесь? Они кажут, а мы не ругаемся, мы так размовляем. Ось у чим сенс, ну, дадений сьогоднішній молоді. Это в основном, я не кажу там про увесь рэп-культуру, а в основном она такая. Причем ты зауваж, что вельмі шмат гуртов, якія прыязджаюць з Расіі, іх забараняюць. Не ў тым сэнсе, што яны нейкія радыкальныя, так? А якраз такі за мат. І вось это вот матюшына, а я не люблю мат. Разумееш, калі там пасылаюць, там, я, ну, такі чалавек. Вось я у бацькоў выхоўваўся, мастакі, яны, от, як ты кажаш, інтэлектуалы, яны іншыя інтэлектуалы. І мацюганне, это, ну, просто для мяне это як вушы адразу. Вот, а вы кажете металлисты, вот такие вот интеллигентные люди. Мне хотелось бы все ж таки с тобой закрануть тему еще ввогуле фестывального руху, калі мы уже тут и про фест говорим, и про і фесты іншыя абгаворвалі. Наколькі ўсё ж таки распаўсюджаны вот гэты фестывальны рух? З аднаго боку паглядзіш, здаецца, і там фестываль будзе, і ў Мінску іх цэлых там колькі штук, і на любы выбар, а потым прыходзяць і кажуць, ой, нема куды схадзіць, фестывальны рух у нас нейкі слабы. Дык слабы ці не слабы? Вот ці складана правесці, арганізаваць у Беларусі фэст? Вельмі складана. Ну, я кажу про свае, ну, як бы здабыткі. У нас, разумееш, чым самая галоўная праблема, это праблема ў тым, што няма спонсораў. Все фестывалі, в асноўным, гэта піўныя фестывалі. Бобров, А-фест, это Аливария, Литбир, вядомы лідскі фестываль. Гэта все піўныя фестывалі. І калі казаць... По логіцы, вот як мы с тобой говорили, тады атрымліваецца такі металлічны фестываль, павінна спонсировать, ну, ці там быць партнёрам какая-нибудь IT-кампанія. Там же можа быць, але айтишнікі, яны, вот я тебе больше скажу, яны робяць свае фесты, ну, я не кажу там Wargaming. І гэтыя скрытыя металлістаў на свае фесты не запрашаюць. Не запрашаюць. Не, яны, можа быць, і запрашаюць некаторыя такія, ну, один з 10. Але яны хутчэй запросяць там той же Ляпіс 98 з Михалком, чым запросяць і ну,
гонорары там я не ведаю, якія там заплоцяць. Чым, напрыклад, там якую фінансавую падтрымку $1000 ці $2 на рекламу, ніколі такого не будзе. Разумееш, я не ведаю, чаму так адбываецца. Трэба іх выключыць з ганаровых шэрагаў металістаў. Ну, як ты іх выключыш? Як ты выключыш тых жа айцішнікаў, якія, напрыклад, працуюць там эти металлисты, той же Ножик, Godstower, Wargaming, ну выключи яго. До речі, так само блогер. Да, сустрэў, спытаўся, колькі твой Wargaming, скажи мне, друг металліст, пералічыў на металлічны фестываль? Ніколькі абрэзаць патлы табе? Ай, не, ну, бачыш, это ж нейкая такая свая... Я не ведаю, чаму так адбываецца. Я вот параўноўваю той же Кілкім Жайбу. Вот з Дэвідасам я размаўлял, калісьці, калі ездзіў. Я кажу, слухай, як ты робіш такі фэст? Он кажа, а вот мы привезли апарат, толькі апарат, на якім зараз тэлефануюць, на якім Металіка толькі што грала. Зараз выключу. Вот, и он кажа, а ты думаешь, что это, ну, вот ты металлисты, якія приезжают с усёй Балтыки, это, ну, типа, мы покрываем гэты бюджет гэтага фестиваля? Не, у нас спонсорство, 70% дае дзяржава, и культурные фонды, и якраз таки на развіццё вот этих альтернативных музычных фестивалей. И причем яны чаму даюць грошы? Потому что яны падтрымліваюць якраз таки свою літоўскую культуру, там, прибалтыйскую культуру, яны там развіваюць гэта ўсё. Разумееш, это клёва. Я думаю, что тут не галоўнае, ты кажаш, спонсорство ад нейкіх там кампаній, там, піўных ці айцішных, а галоўнае, каб падтрымлівала тая ж самая дзяржава. Ну, у нас павінна, як-то, ведаеш, мы глядзім на тое, што адбываецца там з баннерамі, з уладкаваннем гэтай усей рэкламы, движухай, так. Лепш яны хай бы падтрымлівалі маленькія такія фэсты, але культура зусім па-іншаму бы ўспрымалась. Ну, на дадзены момант. Вот я ж кажу, чаму дзяржава павінна ўсё ж такі глядзець на тое прыватнае, якое адбываецца на дадзены момант з моладзю. Ну, бачыш, ты як бы так штурхоўваеш нас да думкі, што дзяржава павінна падтрымліваць тое, што робіцца вот, на карысць беларускай культуры, па-беларуску, на захаванне там на захаванне і развіццё беларускага ўсяго, а дзяржава табе скажа, а у нас двухмоўе, а у нас вот как бы вот и в нашем, и вашем, а чего это мы вас будем падтрымліваць? Ну, разумееш, нельга так... Ну, разумею, ніколі на двух стульях ніхто не сядзе, не посидзіць. Все роўна ці будзе у адзін бок кірунак, ці ў другі. Это тое ж самае, як зараз. Інтэграцыя ці не інтэграцыя, разумееш? Ну, все роўна, это вот павінна мяняцца ў нейкі бок. І по мне, так, ну, я шчыра веру ў тое, што ўсё ж такі Беларусь, яна будзе сама реалізавацца і будзе ўсё ж такі у будучыням як-то движуха ў наш нацыянальны кірунак будзе. Потому что, ну, без гэтага, ну, дзяржавы не будзе, разумееш? Але вот ўсё ж таки ты кажаш, што на самой справе, скажем, за мяжой тая же самая метал-музыка, яна ўжо такі, в прынцыпе, поп. Конечно, а у нас альтэрнатыва. Чаму? Можа быць, ну, па-іншаму вушы ў беларусаў настроеныя, ну, не недалюбліваюць, не разумеюць яны метал. Якой недалюбліваюць, не разумеюць? Ну, ты глядзі, вот зараз приезжае паслязаўтра там той же Доберман, Либерман, Рамштайн, гэты проект, так? Ну, амаль што там продано ўсё, ці, можа быць, продано ўвогуле ўсё. Прыязджаюць там ўсе замежныя зоркі метал-сцэны. Я не кажу пра рок, там Юран Хіб, Дзеп Папал і гэтак далей. Заўсёды аншлагі. Ну, прыходзяць нармальна тусоўкі. І калі мне кажуць, што метал-сцэна это не цікава нікому, так? Так вот тады хай людзі сходзяць і паглядзяць, што там колькі прададзена Дварец Рэспублікі, дзе яны там выступаюць? Спорта? Ну, я не ведаю, ці арена і так далей. Цікавасць ёсць. Ну, той же Рамштайн прыязджаў. Десяткі тысяч чалавек былі, там ці 7 тысяч чалавек. Але яны ходзяць, так ці інакш.
І яны існуюць. І я табе больш скажу, што метал-сцэна, я ж кажу, яна ўжо гадоў 50 існуе. То есть вот людзі, якія ўжо зараз за 40, за 50, яны до сих пор слухаюць эту музыку. Добра, а чаму вот гэтыя ўсе десяткі тысяч, якія прыходзяць на метал замежны, той же самый не ходят на... Да, не ходят вот на Зничны с Рутвицей, не ходят на Гудстаур десятками тысяч. А тому что у нас гэта, ну, каб ты разумел, вот я з Траяном зараз таксама перапісваўся в Фейсбуку, блогеры. І ён сказал, вось калі там беларуская музыка будзе як гурт, напрыклад, ДЭС, ці там і так далей, тады я, можа, што-небудзь напишу про беларускую музыку. А у нас павінна яна папулярызавацца. Это павінна быць радыё, тэлебачанне. Ну, то, што ты кажаш, спонсоры, не спонсоры. Дзяржава, яна павінна ўсё ж таки глядзець на тое, што папулярна. Хай яно... А ты вот мне скажы, Еўрабачанне, да? Вось выйшаў фінал гэты гурт, і вось паедзе ад Беларусі гэты гурт. Як яго там назваў? Вал ці... Я не ведаю, хто гэта. Ось сур'ёзна, не ведаю, хто яны, што яны, адкуль яны, да? Але яны едуць на Еўрабачанне. Краіну, ну, прапагандаваць. Я так і напісаў этой Інне Афанасьевай, яна там ля-ля-ля-ля-ля. Я кажу, а чаму вы не пазвалі на Еўрабачанне той же Шуму, напрыклад, ці Нізкіс, які папулярныя ўжо там збіраюць аншлагі, да? Солдауты, як любяць зараз казаць. Она каже, ну, тому що, ну так. А так ось, ти мені скажи, цікавасць да гэтага гурта у дзяржавы было ці не? Раней. Ось які зараз. Не. Яны вот вылезлі, так? Так ось то же самое, што у нас мало гуртов, якія крутыя, клёвыя, той же Релікт. Ну, круто лабаць з нейкім шоу. Так я тебе больше скажу. Ось ёсць гурт Гоа, які прыязджаў на Купальскае кола 2 разы. Яны выступалі электроншчыну. Яны выйгралі украінскі фестываль Еўрабачання. І зараз ад Украіны едуць. Ну, мои знаёмыя клёвыя. Але яны прайшлі вялікі шлях, яны павыступалі ўсюды, на ўсіх фестывалях, і украінскіх, і там па-за межамі. І іх толькі тады заўважылі і сказалі, да, давайте ось. Трэба з лепшага ўсяго выбіраць лепшае, а не просто панапіхваць, а пасля нейкія камічныя гісторыі адбываюцца з гэтымі фішкамі. То есть трэба, каб, ну, ўсё ж таки глядзелі на ўсё, на всякую альтэрнатыву, на электроншчыну, на фолк, на метал. Вон той же Стары Ольса, да? Сколькі яны канцэртаў па Амерыцы ад'ездзілі? Вядомы гурт. Ці Эрдарат, той же самы, які на Вакіне выступае, ну, ледзьве не кожны год. Это ж самы буйны фестываль металічны у Нямецчыне. Ну, вось тебе прыклад. Вельмі мало. Той же самы Бескаравайны мне, ну, сказал, вось там гурт з'явіўся, які там збірае аншлагі по всёй этой... по всёй там захаду, так? Я кажу, ну, типа, ну, збірае. А ёсць Extermination Dismember, гурт Brutal Death, які там таксама збірае, толькі пра яго ніхто не ведае. Так што такі справы. Добра, на заканчэнне яшчэ раз вернемся да фестывалю. Такім чынам, 21 сакавіка гэта субота. Субота, клуб Бруге. Колькі каштуе і што, да чаго трэба рыхтавацца, я маю на ўвазе, там, можа быць, якую спецыяльную вопратку для слэма апранаць? Не, просто прыходзь, ну, вот такое ўражанне, нібыта ты зваліўся з этой альтэрнатывы, забыўся, што там это 90 уже прайшло. Зараз зусім іншая, ну, атмасфера на гэтых фестывалях. Людзі прыходзяць ледзьве не на этих... як на лабутенах. На лабутенах, ну. То есть там зусім іншая, ну, такая тусовка. То есть трэба это один раз побачыць, чым 100 раз пачуць. Вось. І музыка клёвая. Ну, то есть вот эти гурты, я думаю, ну, пакінуць там уражанне. Вось. Трэба просто падтрымаць, прыйсці, і прычым это ж, я кажу, то, што мы і казалі, што трэба сваё
свае здабыткі для людзей захоўваць, каб это все-таки было як гісторыя нейкая музычная. Гэта розныя бакі ёсць музыкі, і рэп, і электроншчына, і метал, і гэтак далей. Так вот, я ўсіх запрашаю на метал-тусоўку, каб паглядзелі і ацэнілі. Ну і плюс яшчэ ж таки наша Беларусь, она павінна быць я кажу, для нас, і мы павінны не цурацца яе, і не мовы, не культуры, а все ж таки берагчы і гэты здабытак несці сваім нашчадкам. Ну так вот, як сказаў это самое класік, не забывайце мовы свае роднай, каб не ўмёрлі, да? Правильно. Вот ты тут шмат гаварыў про тое, что вот каго там накіравалі. Все. На жаль, про іншае мы з табой паговорым іншым разам, магчыма, нават 21 сакавіка на канцэрце. Дарэчы, як я ўжо сказаў, першы фэст, першы канцэрт у шэрагу святкаванняў БНР 102. 22-го, калі нічога не памяняецца, павінна быць вялікае вулічнае святкаванне таксама БНР 102. Ну, гэта у кантэксце, але это розныя... Безумоўна, розныя. Тут вам метал БНР 102, там будзе іншае. Я так разумею. Да, там рок, магчыма, і там поп, і ўсё астатняе. Ну, панамешвана. Дзякуй вялікі. Алесь Таболіч, лідар гурта «Знічы», арганізатар фэста «Зважай крокам руш», патрыятычнага беларускага фэста. Патрыёты, 21 сакавіка ў Бругі, ўсіх чакаем. Алесь Таболіч, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце нас. Добра, дзякуй, да пабачення.